вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, сябри! А ми тут посилку отримали. Во, глядите. Колыханцы от деда Бородеда. Вот цікаво поглядеть, что там. Сами Ой, ой, не ой. будем распаковывать. Ну, Яночка. Я сказала, не будем. Бо не ведаем, от кого посылка. Но тут же написано от деда Бородеда. А хто гэта такі? Ну хто? Мы знайомыя толькі з дядулем Добрадеем. А може, гэта ён нам посылку і даслаў, просто калі падпісваў, памылку зрабіў. Не думаю. Наш Добрадей уважливый и аккуратный. А може, ён спяшаўся? Ну, з кім не бывае. Ну, мог ён у одной литеры помылиться. А тут целое слово. Добродей Бородед. Ну так. А як лічыш? У гэтага незнаёмца барада вялікая? Ну, вядома, інакш бы Бородедом не назваўся. Як у Деда Мороза? Ці Карабаса-Барабаса? Дома я не ведаю. Добрый вечер, сябры мои. О, Феечка, прывітанне! Як добра, што вы з'явіліся, бо няма моцы ўжо чакаць. Чакать что? Распаковывание посылки от некого Бородеда. Ой, От Бородеда ён нам посылку даслаў. Як я рада, ад яго доўга ніякіх звестак не было. А вы гэтага Бородеда ведаеце, Феечка? Вядома, ведаю. Калі я была маленькай дзяўчынкай, вельмі любіла слухаць ягоныя казкі. а ён что, казачник? Яшчэ які. І працаваў ён, ведаеце дзе? Где? У нашай калыханцы. Быў ён і казачнікам, і крыху чараўніком. Уявіце сабе, мог па аблоках хадзіць і спяваць сваю фірменную песню. О, па блоках? Неверагодна. А потым, куды ён знік? Не знік, а ў кругасветнае падарожжа адправіўся. Сказаў, за новымі ўражаннямі. Так чаго мы чакаем? Нам так не хапае новых уражанняў. Правильно, а таму хутенька посылку от Бородеда распаковываем. Глядзіце, якая прыгажосць. Раковинка! Гэта дзед Бородед на марское прывітанне перадае. Вось паслухайце. Можна я? Ну, добра. Ой, нібы мора спявае. Ой, а я галасы чаек чую. Дзівосы. Мяне заўсёды ўражвае, што марскія ракавіны захоўваюць гук мора. Ага, нібы на дыктафон записваюць. Ой, слухала бы, слухала. А тут яшчэ нейкая лямпа з усходнім узорам. А можа там джин які сядзіць? Феечка, трэба гэтую лямпу пацерці, джин выскачыць, і ўсе нашы жаданні выканае. Не думаю, топа, што там нехта сядзіць. Але вось калі паглядзець на яе уважліва, мы можам уявіць сабе ўсход. Почакайте. Я паспрабую. Адчуваю пах спецый і гарачае сонейка, а яшчэ бачу прыгожыя палацы. І сябе бачыш у выглядзе ўсходняй прынцэсы на мяккай падушцы. Папа, не смейся, я б хотела там побывать. Няма нічога немагчымага. Абавязкова пабываеш. А вось і фігурка слана. Як вы думаеце, адкуль ён да нас прыляцеў? А можа, з Індыі? Правильно. Лічыцца, што таму, каму дораць фігурку слана, жадаюць удачы і поспехаў. Дзякуй, дзед Бородед. Уяўляю, як сам ён у Індыі на жывых слонах катаўся. Ой, я б таксама не адмовіўся на такім слоніку праехаць. Подрасти спачатку, а то я будешь на слоне, як муха сядзець, зусім нябачны. І подрасту, не хвалюйся. Ой, якая миленькая черепашка. Дед Бородед, пэўна, на якім-небудзь далёкім востраве ў акіяне для нас купіў. Можа і так. Такі талісман дорыцца на шчасце. Ой, дзякуй, дед Бородед. Так, а тут яшчэ фотаздымак. Ой, гляди, дома. А яшчэ ліст. Так.
Ну, читайте, Феечка, читайте. Привітання усім! Hello! Пише вам знайомий незнайомець Дед Бородет. Сподіваюся, ви мені раді. Вельми рады, дядулечка, вельми. Де я тільки не побывал за годы своїх подорожжаў, столькі усяго бачыў, мовы, казкі і звычаі розных народаў вывучаў. Вось хачу зараз успаміны свае запісаць і кніжку цікавую надрукаваць. Ой, гэта ён здорово придумал про книжку. Спадзяюся, мае падарункі вам спадабаліся. Ой, вельми сподобались. Ну, калі так, я рады. І да сустрэчы. Заўсёды ваш Дед Бородет. Почекайте, почекайте, Феечка. А что это значит «до сустрэчы»? А гэта значыць, што дзядуля Бородет вяртаецца і хутка зноў будзе ў нашай калыханцы. Да это ж здорово! Вось бы зараз ягоную песню послухать. Я б так само хотел. Ой, Феечка. Феечка, вы ж чараўніца. Ну, добра, толькі сядзіце ціхенька, а я паспрабую на барадзедаўскую музычную хвалю настроіцца. Я хаджу по белым свете и гляджу, як вы живете. Калі трэба, помогу, бо я все рабіць могу. Хто я? Дед Бородет, обышоў белый свет, а цяпер у тихий час завітаў да вас. Хто я? Дед Бородет, обышоў белый свет, а цяпер у тихий час завітаў да вас. Какая ж суперская песня у Бородеда. Мне вельми подобаецца. І мне. Дякую, Феечка, што і нашим гледачам яе показали. Цяпер усе з яшчэ большай нецярплівасцю будуць чакаць новага з'яўлення Деда Бородеда у калыханцы. Як я рада! Ну а зараз Мультфільм! глядзім. Пасля такога добрага мультфільма што мы робім? Мыем тварыкі і лапкі. Бацькоў цалуем і ў ложачкі бяжым. Добрай ночы, мае маленькія, і чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з намі засынай.